Вітаю вас, сябры, меня зовут Андрей, и вы глядите «Разумную раніцу». 12 красавіка ў Беларусі адзначаецца дзень касманаўтыкі. Вы добра ведаеце, што дата выбрана ў гонар першага палёту чалавека ў космас. Давайте разам разбірацца ў касмічнай тэме. У перакладзе са старадаўнегрэцкай мовы космас – гэта парадак. З пункту гледжання антычных філосафаў прыродны свет як упарадачнае гарманічнае цэлае супрацьпастаўляўся хаосу. Ёсць меркаванне, што менавіта Піфагор першым назваў сусвет космасам. У старадаўняй касмалогіі космас уяўляўся абмежаванай прасторай. У цэнтры знаходзілася зямля. Меркавалася, што вакол нашай планеты круціліся ўсе нябесныя целы, у тым ліку і сонца. Такое ўяўленне панавала амаль да 16 стагоддзя. Хаця ідэя таго, што ўсё ж такі зямля круціцца вакол сонца, выказвалася яшчэ ў 3 стагоддзі да нашай эры. Навукова абаргументавала такую геліяцэнтрычную сістэму свету астраном Мікалай Капернік у 1543 годзе. Ягоныя ідэі развілі Галілей, Кеплер, Ньютон. У беларускай гісторыі нямала вучоных, якія зрабілі вялікі ўнёсак у вывучэнне космосу і развіццё касманаўтыкі. Напрыклад, ураджэнец Смалявічаў, Гаўрыіл Ціхаў. Заснавальнік астработанікі, першым атрымаў фотаздымкі Марса ў разнастайных участках спектра. А сусветна вядомы астрафізік, хімік і матэматык Барыс Кіт распрацаваў касмічнае топліва. Таксама нарадзіўся ў Беларусі. Сярод беларусаў, якім давялося пакарыць космас, касманаўты Владзімір Кавалёнак, наш земляк Пётр Клімук, Навіцкі. А 23 сакавіка 2024 года у гісторыі незалежнай Беларусі адбылася важная падзея. У касмічную экспедыцыю адправілася першая беларуская жанчына-касманаўт Марына Васілеўская. Дарэчы, пазнаёміцца з гісторыяй беларускай касманаўтыкі можна ў Брэсцкай вобласці, у музеі аграгарадка Тамашоўка, на малой радзіме Пятра Клімука. Там можна даведацца пра засваенне космасу і пра біяграфію вялікага касманаўта. А за што космас любіце вы? З нецярпеннем чакаем вашых думак, а я развітваюся з вами. Добрага дня, сябры!